Абараняць сваю радзіму ва ўсе гістарычныя часы было пачэсным абавязкам. Традыцыі мужнасці і гераізму уласцівы і цяперашняму пакаленню ваеннаслужачых. Мемарыяльны комплекс «Брэсцкая крэпасць-герой» — святое месца для ўсіх без выключэння. Тут у далёкім 41-м пачала гартавацца перамога над нямецка-фашысцкімі захопнікамі. Мінута маўчання, кветкі да вечнага агню сталі сімвалам таго, што пасляваенныя пакаленні ушаноўваюць подзвіг салдата вялікай айчыны. Прадстаўнікі абласной, гарадской выканаўчай улады, члены генеральных консульств, акрэдытаваных у Брэсце, ваеннаслужачыя брэсцкага гарнізона, ветэраны, прадстаўнікі БРСМ усклалі кветкі і вянкі да вечнага агню. День защитника Отечества, День вооруженных сил – это особый праздник для города Бреста, потому что Брест – город воинской славы, Брест, где находится крепость-герой, поэтому мы решили 23 февраля, в сам день, сделать это возложение. Всех с праздником, особые слова тех, кто служил в вооруженных силах, служит сейчас. Мы сегодня являемся продолжателями тех традиций, которые были заложены в годы Первой мировой войны и в годы Второй мировой войны нашими дедами, прадедами. Вот. И сегодня воины Брестского гарнизона на самом деле являются достойными продолжателями этих традиций. Сегодня не стыдно смотреть в глаза ветеранам, в глаза старшему поколению, потому как практически все воинские части нашего Брестского гарнизона на протяжении уже долгих лет в ходе всех мероприятий боевой подготовки, которые проводятся в вооруженных силах, занимают лидирующие, в основном первые места. Нам ёсць чым і каму абараняць сваю незалежнасць. Тэматычная выстава пад адкрытым небам у гэты дзень прайшла на пляцоўцы ля палаца водных відаў спорту. Тут усе жадаючыя маглі ўбачыць вайсковую тэхніку, якая ёсць на ўзбраенні ваеннаслужачых брэсцкага гарнізона. Юрый Пецур, Вячаслаў Цянкевіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».